Сиделася. Я на хіміі сидзеў, тому я не хочу гэта акрэсліваць з турэмнымі прыгодамі, гэта не турма. Это абсалютна няма з чым параўноўваць з турэмнымі прыгодамі, калі я размаўляў з людзьмі, там у нас же былі асуджаны з пагашанымі судзімасцямі. І так я на волі кантактаваў з людзьмі, которые былі ў турме. Хімія гэта не турма, як сказаў адзін з супрацоўнікаў адміністрацыі нашай папраўчай установы нумар 9 горада Віцебска, нашай, прабачце, што гэта як піянерлагер. І насамрэч там умовы, ну, я скажу вам шчыра, вельмі лайтовыя. Таму мне сидзелася кайфова. Як бы гэта не гучала дзіўна. Датычна вось гэтай краіны нашай цікавай, Беларусь 2020-2021, я казаў, уже зараз варта казаць 2022. Уже другі год у нас крызіс трывае. Вот мне прапановалі пісаць ліст там на нейкі, прасіць пра памілаванне. Я абсалютна пра што? Калі я нічога не парушаў, я лічу сябе невінаватым чалавекам. Я застаюся ў гэтай краіне, і калі я пацярпеў за свае ідэі, ну што зробіш? Я буду тут трываць далей, з'язджаць. Зараз могу сказаць, у мяне слабое здароўе, давайте я поеду лечыцца дзе-нибудь там, ну, паўднёвай краіны. Абсалютна гэтага не будзе. Я пойду лечыцца ў беларускую бесплатную медыцыну, на которую я клаў грошы як грамадзянін і падаткаплацельшчык. Таму нікуды я не поеду абсалютна. А калі прыйдзецца ізноў за свае ідэалы пацярпець, ну што? Будзем сидзець, як я сказаў, у Беларусі мне падабаецца настолькі, што нават тут гатовы сидзець. Шиза, адразу я ўсім падкрэсліваю, шиза на хіміі гэта не тое самае, што карцер у турме. Абсалютна непараўнальныя рэчы. Шиза на хіміі, напрыклад, у нас адбываецца такім чынам, што цябе завозяць у ізалятар часовага ўтрымання ў горадзе Гарадок. 25 кіламетраў ад Віцебска, 30 тысяч жыхароў. Там вельмі простыя калгасныя супрацоўнікі міліцыі, калгасныя менты, скажем так, непрыгожа. І там вельмі спагадлівае стаўленне і абсалютна непараўнальна з тым, што рабілася ў мінулым годзе, правда, на Акрэсціна, ці нават у гэтым годзе, калі бралі людзей, садзілі. Таму для тых, хто быў у арышце, хто сидзеў на сотнях, гэта нічога абсалютна. Для мяне гэта не першы, не апошні раз, таму я сидзеў кайфова. Я толькі выйшаў, таму я бачу ўсё добрае ў гэтай краіне, нават нягледзячы на тое, што палітычная сітуацыя, ну, просто крызіс трывае, але мне кайфова, таму што я бачу прыгожых людзей, я бачу сталіцу, рэшце-рэшт, маладыя прыгожыя жанчыны. Заўтра пагалюся, убачу дзетак сваіх бацькоў, і я кайфую, але палітычны крызіс трывае, таму, слухайце, трэба жыць тут і зараз, і атрымліваецца асалода ад кожнага дню, чым я збіраюсь займацца ў бліжэйшыя часы. Што датычыцца пытання далей, у меня зараз план максимум датрываць на волі да, ну, Божага нараджэння каталіцкага і да Новага году. Хочу правесці з сям'ёй, калі мне ўжо такі шанец дала сістэма, скажем так. А ў астатнім, ну, безумоўна, буду шукаць працу, тому што творчая рэалізацыя немажліва ў дадзеным нашым зараз, нашай сітуацыі ў дадзенай краіне. Так што прыйдзецца працаваць, як я да гэтага працаваў, фізычна. Цікава толькі, ці мяне возьмуць на працу хто-небудзь з маім бэкграундам. Але, ў прынцыпе, у мяне няма праблемы, працы не баюся, таму буду уже пасля Нового году шукаць працу. На жаль, у мяне сёння цэлы дзень праходзіць пад знакам пафаса такога банальнага. І што застаецца жадаць беларусам? Толькі свабоды, больш нічога.